Вось такі тут маленечкі мостик праз рачушку. А за моей спиной на тым березе наша стаянка. Зараз рухаюся до месца правядзення ўсяго гэтага мерапрыемства. Шчыра вітаю вас у маленечкай вёсачцы Андрёнішкіс, дзе сёння адзначаюць, падаецца, незвычайнае свята такое, местачковае. Завецца яно Самбаряй. Як я зразумеў з расповедаў майго сябра Вітаўтаса, гэта такі міні-фэст вясковы, які ладзяць пасля вясновых працаў, калі ўжо пасеялі новы ураджай будучы, скончылі нейкія працы па хатнія працы, там штосьці яшчэ, і тады збіраюцца разам жыхары, бравары мясцовыя, скідваюць у одну кучу солад, прыносіць кожны свой з рэшткаў, што засталіся з зімы, і разам вараць піва. А таксама сюды прывозяць тое піва, якое вось тут лакальна вараць мясцовыя жыхары. Вось, і зараз я паспрабую зразумець, крыху больш падрабязна даведацца аб гэтым фестывале. Хадзем? Памер фестывалю не буйны, некалькі лавачак, музыкі стаяць нейкія, а вось там адбываецца ўсё дзейства. І зараз распавядаюць, гледзячы па ўсяму, там людзі частуюцца півам, а арганізатары распавядаюць, як гэтае піва варыцца. Вось, хадзем і мы, можа, чаго-небудзь перападзе. А першае піва, якое я тут пакаштаваў, як не дзіўна, гэта піва Вітаўтаса. Зараз знойдзем чаго-небудзь яшчэ мясцовага. Tas alus yra kažkuo išskirtinis ar dar, bet tiesiog manau, kad buvom vieni iš tų, kurie pradėjo metalų. Ось набяру сябе крыху, пакаштуем. Visiems rekomenduoju, visiems sakau, kad darykit, tęskit tą mėlės tradiciją, neškite ją toliau, nes yra... Вось і я разжыўся піўком, і, дарэчы, гэта вельмі смачна. Не зусім, як я тут прызвычыўся да хатніх сартоў, якія я дагэтуль каштаваў, якія вараць, ну, вось, як я думаў, літоўцы, звычайна салодкія і, ну, не на мой густ. А тут прям такое сухенькое, ахмеленное, добра. Гуд? Так, што яшчэ я скажу? Гледзячы па ўсяму, мы спазніліся прыкладна на гадзіну, на жаль, і прапусцілі адкрыццё. Гэта такое вельмі цікавае дзейства. Як мне распавялі, што усе бравары, хто тут прысутнічае, нясуць свой солад, кожны робяць крыху піўнога шаманізму, штосьці кажа, і яны ўсё скідваюць гэта у зацірачны чан агульны, якім потым будуць варыць гэтае піва. Ну, паглядзім, на жаль, што спазніліся, ну, як ёсць. Гуляем далей. Ось, а тут разліваюць нейкае фінскае піва. Зараз пакаштуем, вельмі цікава, што гэта. Як я гляжу, вельмі моцныя гатункі, па 7,5 градусаў. Зараз што-небудзь абярэм на пробу. Тут і жытняе піва, вось гэта кажуць. Вось гэта піва жытняе. Вось гэта я не зразумеў. Вось я яго зараз каштую, это вельмі цікавы гатунак. Не магу сказаць, ну, выглядае не зусім як піва. Так, гэта насамрэч жытняе піва, я разумею, цалкам з жыта зробленае. Незвычайны смак. Водар такой, яно крыху кисловатое. 7,5 градусов не адчуваецца зусім. Даволі лёгка п'ецца. Нейкае такое, нібыта, па адчуваннях маў все такі, як алей крыху п'еш. Вельмі дзіўнае.
Давайте пакаштуем яшчэ вось гэта. Кажуць, яно самае салодкае. Колькі градусаў не бачу. Зараз пашукаем на Антапце. Так, вось гэты гатунак больш салодкі. Мне падаецца, што ён таксама жытні. І напрыканцы я зразумеў, што мне нагадвае нават не смак, а вось адчуванне, якое у роце адбываецца. Гэта як п'еш кісель. Ён густы і такі і вельмі насычаны. Для піва я такого, упершыню бачу. Ну так, кісель, піўны кісель. Вось, а тут адбываецца тое, на што мы спазніліся. Вось, глядзіце, тут адбывалася зацірка. Мы сюды скідалі солад разам. Вось тут яго будуць варыць. Ці ўжо вараць? Я не бачу. Так, ужо вараць, падаецца. Вот так вот, раз, хутка, і ўжо варыцца піва. Як я разумею, да заўтрашняга дня яно будзе ўжо амаль і гатовае. З хуткімі дражджамі. Тут яшчэ, тут пакуль нічога. Вось так. Вось тут адбываецца нейкае фінскае калдунства. Я так думаю, што будуць варыць піва з ядлоўцам. Пакуль не зразумела як і што. Але вось, падаецца, гэта ядловец. Выкладваюць. Яны яго адмачылі, як я разумею. Зварылі. Tam szukający ludzie od Juliana żmonos keptili alų ir rašo, man reikia rūpėjų, salika. Kad į grūdai taptų suskaldyti, tada pakurti vakare pečių, tik sūvis mažai. Išvirinti gerai pusę svaro gražių apinių, įmaišyti saliklą šaltam vandenyje, kaip gerai išbrinks, pridėti daugiau vandens, išmaišius sudėti išvirtus apinius, įkrėsti puodusną, gerai išveistuose, pastumti pečių, pritaisyti girinę. Ir per naktį tam pečių kaisti. І вось самае цікавае, што большасць піва тут якое можна наліваць сабе, пакаштаваць, яно ў бочках. І большасць за яго ў сапраўдных драўляных бочках. Неяк так. Спяваюць пра піва. Во, пакуль я тут хадзіў ставіць намёт, тут ужо адбылася зацірка, бачыце? Выклалі ядлоўцам низ вось гэтай карыта нейкага, не ведаю. Солод залілі вадой, вось так прямо на паветры яно саладзіцца і пакрыху сцякае. Потым адкрыюць праз гадзіну, я так думаю, гэтай корак адкваркуюць і сабяруць вось такі ушат нейкі. Не ведаю, як па-беларуску гэта будзе. Сусла і будуць варыць. А на ноч паставяць ужо брадзіць.
сидя устала, парня сидя устала, парня сидя, парня сидя, парня сидя устала, парня сидя, парня сидя, парня сидя устала, парня горя молоча, парня горя молоча, парня горя, парня горя, парня горя молоча, парня горя, парня горя, парня горя молоча. А покуль на сцені співають, тут уже збирають сусло. О, бачите, там є і хмель уже. Я ось навіть не ведаю, може, це вже не сусло збирають, а може вже зварили? Ні, ну хоч щось за все. Ні, я не впевнений. Але пахне суслом вельми добре. Ось. А ось гэтымі камянями, я так разумею, награвали гэтыя бочки. Ось такі працэс піўны адбываецца. І тут таксама сусло асаладзілася, і ўжо ідзе збор. Ось пакрыху сцякае, фільтруецца. Ось бачыце. Прыгожае. О, ближэй да вечара завіталі мясцовыя байкеры на фэст. Так, прыгожа прыехалі, сталі, зараз таксама п'юць піва. Все, день скончуецца, ужо бліжэй да вечару, все прабіраюць, бочки в машину. Ну, не ведаю, мо свята падоўжыцца пасля ў лагеры. У лагеры. И вот уже вечер. И все продолжается.
кажучы, гэта ахуенна. Добрай раніцы. Доўжылася ўсё гэта мерапрыемства да позняй начы. Я неяк у адзін момант не вытрымаў, і для мяне наступіла раніца. Вось, а зараз вось людзі ўжо крыху раз'язджаюцца, разыходзяцца, але ж яшчэ засталася ежа і засталося піва, як гэта не странна. Вось. Ну, цалкам магу сказаць, што гэта мерапрыемства вельмі утульнае, такое цёплае. Акрамя шмат якіх сартоў піва, якія я пакаштаваў, якія яшчэ засталіся, я нават не здолеў усё пакаштаваць, што было. Яшчэ гэта шмат цудоўных песень, проста мне вельмі падабаюцца. Большая частка з іх яшчэ тэматычных, яны пра нешта, пра застолле, пра піва, пра святы. Вось, душэўныя людзі, душэўнае месца. У наступным годзе раю завітаць. А на гэтым пакуль. А вось гэты цікавы сцяг, як мне распавялі, гэта сцяг вільнюсскага філіялу арганізацыі, якая завецца «Залатое горлышко». Вось так.